Похваленный Иисус Христос. Праз некалькі хвілін адбудзецца святая імша канцэлебраваная. Ksiądz пробашч будзе адпраўляць эту святую імшу інтэнцыі аб вечным супакоі для Зыгмунта, вечным супакоі для Алены, а таксама аб здароўі і Божым благаслаўленні для Джона, Тацяны, Яна, таксама аб Божым благаслаўленні для Валянціна у дзень нараджэння і аб здароўі і Божым благаслаўленні дзень нараджэння для Аруны. Пахвалёны Ісус Христос.
Святого. Аминь. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Дорогі брати і сестри, щиро всіх вітаю у нашій Заславській парафії. Дорогі жихари города, дорогі гості, дорогі пілігрими. Сёння наша парафія, католіцкая супольнасць горада Заслаўя, святкуе свой вялікі юбілей. Па архіўных дадзеных, менавіта ў 1420 годзе. Годзе ў гісторыі былі вельмі розныя. Але сёння дзякуем Богу, што мы можам сабрацца на гэтай урачыстасці. Сабрацца, пасвяткаваць і распачаць новы, чарговы этап гісторыі нашай парафіі. Я шчыра ўсіх вітаю. Парафіі катэдральнай у горадзе Мінску, якога прашу узначаліць эту святую мшу. Вітаю ксяндза пралата Эдмунда Даўгіловіча Навіцкага, пробашча парафіі святога Юзафа ў Маладзечні. Вітаю нашага дэкана, ксяндза каноніка Уладзіслава Завальнюка, які таксама удзельнічае ў гэтай святой мшы, Александра Фаміных, дырэктара Радыё Марыі і пробашча суседняй парафіі ў Ждановічах. Вітаю таксама ксяндза Александра Улазаца на партале «Католік Бай». Вітаю таксама прадстаўнікоў дзяржаўнай улады, вітаю Карташову Святлану Петроўну, старшыню Заслаўскага гарадскога выканаўчага камітэта. Дзякуй вялікі, што вы згадзіліся прыйсці на нашу урачыстасць, прынялі наша запрашэнне. Вітаю айца Вячеслава Шафаренка, іерэя з Заслаўскага кафедра горада Заслаўя, усіх гасцей, прыбылых на нашу сённяшнюю урачыстасць. Асаблівым чынам хацелася б прывітаць яшчэ двух асоб. Арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевіч, які павінен быў цэлебраваць эту святую мшу. На жаль, ён не мог. Шчырае дзякуй і шчырае сваё прывітанне. Ён моліцца за нас і, спадзяемся, таксама праз інтэрнэт можа удзельнічаць у нашым набажэнстве. Таксама нашаму многія вернікі могуць удзельнічаць у сённяшняй урачыстасці. І таксама сёння хацелася прывітаць непрысутнага сярод нас. Апякуецца Заслаўскай парафіі, з'яўляецца і пробашчам. Пры ім адбылася кансэкрацыя гэтага касцёла. Пры ім былі здзейснены шматлікія працы. Сёння, на жаль, зноў-такі ён, знаходзячыся ў Польшчы, не можа прысутнічаць з намі фізічна, але верым, што злучаецца з намі духоўна. Усіх яшчэ раз шчыра вітаю і прашу ксяндза Антонія узначаліць гэту святую мшу. Дорогие браты и сестры, собрались мы сегодня тут як бы з гістарычнай святыні, парафіі, а таксама з нагоды урачыстасці нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі, інтэнцыі ўсіх вернікаў гэтай парафіі, а Божае благаслаўленне. Усі моліцца у інтэнцыі нашага арцыпастара, ксяндза арцыбіскупа Тадеуша, які не прыехаў, як найхутчэй мог вярнуцца ў сваю краіну. Таксама
Інтенцыяй усіх, напэўна, ёсць гэта супакой блізкіх брата і сястру. Сёння, як ніколі, узгадваюцца словы святой памяці яго эміненцыі ксяндза кардынала Казіміра Свёнтка, якія ён сказаў: «Няхай варожая рука ніколі не дакранецца мураў гэтай святыні». Гэтай святыні, значыць, кожнага касцёла ў нашай краіне. Молімся сёння аб гэтым, і каб эта ахвяра была милая Богу. Моя вельми великая вина, тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, да Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Милосердный Боже, народжение Збавцы Найсвятейшей Панны Марии, сталым початком нашего збавления, одари нас щедро Твоей лаской, каб святое народжение умацовало супокой во всем свете, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына. Читання книги пророка Михея. Так каже Пан: «А ты, Бетлеем Ефрата, найменший ты сярод плямёнаў Юды, і паходжанне яго спрадвеку, ад вечных дзён. Таму Пан пакіне іх да часу, пакуль не народзіць тая, якая павінна нарадзіць. Тады рэшта братоў ягоных вернецца да сыноў Ізраіля, і ўстане, і будзе пасвіць іх моцы, бо тады ён будзе ўзвялічаны аж да межаў зямлі, і будзе ён спакоем». Гэта Слова Божие.
праворуч Тебе. Королева стала праворуч Тебе, вся упригоженная. Погляди, дочка, послухай, схили свое вухо, забудь народ свой и дом твоего ойца. Король прагне твоей пригожости, мой он твой пан, поклонися ему. Полная славы выходит дочка короля, оденье вышито золотом. Вышитым оденье ведут яе до короля, за ёю дзяўчаты сяброўкі яе ўваходзяць да яго. Ведут их з радостью и в захоплении, уваходят яны у королевский палац. Замест ойцов твоих будут твои сыны, ты установишь их владарами по всей земли. Читание послания святого апостола Павла до римлянам. Браты, мы ведаем так само, что тым, хто любіць Бога, покликанным по Яго постанове, усё содейничая дзеля добра ихнего. Бо кого Ён наперад познал, того и прадвызначыў быть подобным до образа Сына Своего, каб Ён был першародным між многими братами, а кого прадвызначыў, того и покликал. Кого покликал, того и оправдал. А кого оправдал, того и уславил. Хто ж скажа на гэта, калі Бог его не пашкадаваў, але аддаў яго за ўсіх нас? Як же не даць нам разом з ім таксама ўсяго? Гэта Слово Божие. Аллилуйя, полная ласки Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матфея. Родовод Иисуса Христа, сына Давида, сына Авраамова. Авраам был батьком Исаака, Исаак батьком Якуба, Якуб батьком Юды и ягоных братов. Юда был батьком Фареса и Зары, мать яких была Тамар.
Форес был Надаб батьком Наасона, Наасон батьком Сальмона, Сальмон батьком Боаза, а матью была Рахаб. Боаз был батьком Адеба, а матью была Рут. Обед был батьком Есея, а Есей был батьком короля Давида. Давид был батьком Соломона, а маті ягоная была ранейшая жонка Урии. Соломон был батьком Рабаама, Рабаам батьком Абия, Абий был батьком Асы, Аса батьком Езафата, Езафат батьком Иорама, Иорам батьком Осии, Осия батьком Иотама, Иотам батьком Ахаза, Йосия батьком Ихонии и ягонных братов подчас Вавилонского переселения. После Вавилонского переселения Элиахима, Элиахим батьком Азора, Азор батьком Садока, Садок батьком Ахима, Ахим батьком Илиуда, Илиуд батьком Илиазара, Илиазар батьком Матана, Матан батьком Якуба, Якуб батьком Юзефа, мужа Марии, от якой народился Иисус, званый Христом. Таким было народжение Иисуса Христа. Після зарученого маті ягоной Марії з Юзефом, перш чим почали жить разом, и она зачала Духа Святого. Юзеф же, муж ее, будучи справедливым и не хочучи наславить ее, хотел потаемно отпустить ее. Коли он надумал это, вось ангел Пана заявился ему во сне и сказал: Юзефе, сыне Давида, не бойся принять Марию, жонку твою, бо зачатая от ее есть от Духа Святого, и она ж народит сына, и досі. А все это сталося, как сбылося сказанное Паном праз пророка, який каже: «Вось дева зачне и народит сына, и дадут ему имя Иммануэль», что означает «с нами Бог». Это слово Пана. Дорогие братья и сестры, як уже узгадали, что ксёндз архиепископ з нами не може присутнічаць по вядомых причинах, але ксёндз архиепископ з нами духово лучится, і з нагоди этой великой урочистости, якою переживає ваша парафія, написав лист, скерований для усіх вас тут присутних, каб яшчэ раз заказаць тую бацькоўскую опеку над усёй нашай архідыецэзіяй, над вами, каб быць у лучнасці перажывання гэтага свята. Арцыны Марыі ў Застаўі, глыбока паважаны ксёндз-канонік Дмітрый Пухальскі, душпастыр Заслаўскай парафіі, нараджэннікі пратэстанцкай супольнасці і дзяржаўных уладаў, дарагія браты і сёстры. Сардэчна вітаю вас падчас святкавання юбілею 600-годдзя парафіі у старажытным Заслаўі. Я з радасцю прыняў запрашэнне ксяндза Дмітрыя на гэту урачыстасць і рабіў усё магчымае, каб сёння быць разам з вамі. На жаль, як вы ведаеце, важных для жыхароў Заслаўя, заслаўскіх католікаў, Мінска-Магілёўскай архідыецэзіі і ўсяго беларускага касцёла парафіі. 6 стагоддзяў – гэта вялікі час не толькі ў жыцці вашай парафіяльнай супольнасці, але таксама і нашай бабы. Перад сваім небаўшэсцем Езус даручыў апосталам місію абвяшчэння Евангелля ўсяму свету. Гэта быў тэстамент. Дзякуючы гэтаму, 600 гадоў таму Езус у сваім Евангелі і сакраментах прыйшоў на заслаўскую зямлю. Вашыя часы ганенняў. Гісторыя Заслаўскай парафіі доўгая, багатая і адначасова трагічная. Гэта ў месцы першага драўлянага быў адабраны ў 1863 і выкарыстоўваўся ў розных мэтах. Пасля грамадска-палітычных перамен канца 80-х Панны Марыі і адрамантавана. Хачу выказаць сваю ўдзячнасць святарам, якія ў складаных умовах адраджэння касцёла наўлялі. Гэта ксёндз Юзеф Матіс, ксёндз Міхал Сапель, які цяпер працуе ў парафіі Святого Роха на Залатой Горцы. Ксёндз астатнія 13 гадоў быў душпастарам Заслаўскай парафіі. Якая была амаль цалкам знішчана ў савецкія часы. Аднаўляючы святыню мураваную, яны аднаўлялі і ўмацоўвалі жывы касцёл, містычнае цела Хрыста, які складаецца з нашых сэрцаў. Сёння
у викликаних пандемією коронавірусу складаних умовах адміністратором парафії з'являється ксьондз-канонік Дмитрій Пухальський, якому виказую удячність за служення, підрухтовку і урочисте святкування юбілею 600-годдя парафії. На фронтоне величного костела Святой Катерины Александрийской на Невском проспекте у Санкт-Петербургу написаны словы «Domus mea, domus oratios est». «Мой дом з'является домом молитвы». Парафия народження Найсвятейшей Панны Марии у Заславье и одноименный костел заўсёды выконывали свою миссию, были местом молитвы и споткання человека с Богом. Нават калі касцёл быў зачынены, если то прамаўляла яго прывабная сакральная архітэктура. Знаходзячыся на ўзгорку, касцёл заклікаў і працягвае заклікаць чалавека узняць свой закручаных лінейках і ставіць апошнюю кропку над «і». Сёння немагчыма палічыць, колькі людзей за доўгую гісторыю парафіі знайшло тут духоўны супакой, колькі навярнулася да Бога, колькі знайшло сэнс свайго жыцця, каб сцены гэтай святыні маглі прамаўляць, то яны б маглі распавесці шмат кранаючых сэрца чалавечых гісторый і іх лёсу. Юбілей – гэта добры час падвесці вынікі, падзякаваць Богу за атрыманыя ласкі, перапрасіць за недахопы і папрасіць благаслаўлення на будучыню, наконт якой сёння у многіх узнікаюць пытанні, якая яна будзе. Ёсць шмат галасоў, якія гавораць аб тым, што наша будучыня пад вялікай пагрозай, аб гэтым сведчыць і маральны заняпад грамадства, і сучасна грамадска-палітычны крызіс. Сёння, у часы паступаючага лібералізму і адыходу ад Бога, мы не можам здрадзіць Хрыста, які з'яўляецца дарогай, праўдай і жыццём. Дарогай адзінай, бо няма іншага шляху да шчасця. Праўдай таксама з'яўляецца сам Бог. Ён таксама з'яўляецца і нашым жыццём, без яго мы нічога не можам зрабіць. Ён прыходзіць да нас у служэнні касцёла, у вечна жывым і актуальным Божым слове, у сакраментах, перадусім у Еўхарыстыі, якая з'яўляецца хлебам вечнага жыцця. Што ўжо сам тытул парафіі нараджэння Найсвятейшай Панны Марыі заклікае да новага, напоўненага Божай ласк вечных і нязменных маральных каштоўнасцяў. Прашу вас, учините ўсё, каб кожны дзень набліжацца да Бога в жыцці, няспынна выказваючы разам з Марыяй сваю згоду з Божай воляй. Марыйная фіат, няхай мне будавання шчаслівага жыцця на зямлі. Парафія нарадження Найсвятейшай Панны Марыі ў Заслаўі, ты уступаеш у новае стагоддзя свайго існавання, распачынаеш 601-ю старонку сваёй гісторыі. Напэўна, сёння цяжка сказаць, якіх гадоў гэтай гісторыі, але сёння просім міласэрнага і ўсемагутнага Бога, каб наступныя гады існавання парафіі сталі старонкамі духоўнага адраджэння і далейшага ўмацавання нашай веры на заслаўскай зямлі. Знаходзячыся за мяжой па прычыне забароны ўезду ў Беларусь, ад усяго сэрца дзякую за салідар і ім служыць. Дзякую таксама прадстаўнікам праваслаўнай царквы і пратэстанцкіх супольнасцяў, якія таксама з'яднаюцца з усімі вамі і ўсімі людзьмі добрай волі. Спадзяюся на хуткае вырашэнне ўзніклай праблемы, якую хацелася бы бачыць як дасаднае непаразуменне. Складанасці маёй сённяшняй сітуацыі у Беларусі. Давяраю ўсіх вас апецы Найсвятейшай Панны Марыі і ад усяго сэрца благаслаўляю у імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Арцыбіскуп Тадэвуш Кандрусевіч, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі, старшыня канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі. Напэўна, это кранаючае слово, якое кіруе да нас як бы з выгнання наш арцыпастыр, і кожны, напэўна, перажывае эту урачыстасць з моцнымі водрухамі сэрца, бо такое свята і без арцыбіскупа. Але дзякуем Богу за ўсе тыя дары, якія Бог нам аказвае і дае, за ўсю яго падтрымку, а Бог – гэта праўда, вера і любоў. Зараз усе разам устанем і вызнаем нашу веру.
віру у одиного Бога. Могутного. Святкуючи народження Найсвятейшої Панни Марії, материнство якої стало початком нашого збавлення, праз її заступництво узнесем до Бога наші просьби. Молимся за святы касцёл, каб праз адданае справаванне сакраментаў ён прыцягваў як мага Божай ласцы. Цябе просим, верно наследовали Христа у Яго ахвярной любови. Цябе просим, молимся за ўсіх бацькоў, каб яны з любоўю ахоўвалі веру сваіх дзяцей. Цябе просим. Молимся за людзей, якія шчыра шукаюць праўды, каб праз заступніцтва Богородицы дайшлі да пазнання Христа. Цябе просим. Бацькаўшчыну митрополита арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевича. Цябе просим. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай найсвяцейшай ахвяры, каб прыняцце Божай волі напаўняла нас спакоем и надеей. Цябе просим. Боже, ученика, про заступництво Панны Марии мы верно виконували наше покликание у супольности Твоего костела. Праз Христа Пана нашего. Аминь. У процессии с дарами хочем показать про символичные дары, что эўхарыстычная супольнасць хоча ахвяраваць Пану хрысціяніна. Без яго нельга навучыцца па-сапраўднаму любіць і прабачаць. Таму мы аддаем у апеку Пану Богу крыж нашых цярпенняў і цяжкасцяў. Прыносім Біблію, буквар Хання. Дапамажы, Божа, каб мы, слухаючы, чулі Твоё Слово, а пачуўшы, жылі згодна з ім. Вяртаемся да Бога разам з нашай Маці Марыяй. Для нашай нябеснай Маці мы заўсёды застаемся дзецьмі. Яна заўсёды дбае і моліцца за нас. Молімся кветкі. Бог стварыў кветкі, каб сваёй прыгажосцю яны радавалі нас. Няхай нашыя сэрцы, як тыя кветкі, заўсёды застаюцца прыгожымі і чыстымі. Хлеб і віно. З многіх маленькіх зярнятак людзі пякуць хлеб. З шматлікіх гронак вінаграду вырабляюць віно, якія на алтары ператвараюцца ў найцудоўнейшы Твой дар. Мы давяраем Табе, Божа, нашыя дробныя ўчынкі любові, усе нашыя высілкі і верым, што ўсё гэта Ты пераменіш у багаты плён у нашых сэрцах. Кабыла
молитесь, братья и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Боже наш Отче, мы приносим Тебе наши дары с радостью святкуючи народження Панны Марии. Нехай Твой Сын, який стався чоловіком, прийнявши тіло з найсвятейшої Панни, завсюди милостиво нам допомагає, який живе і володарить на веки вечные. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серце. Возносим их на Подякуєм Пану Богу нашому. Правды годно это и справедливо, слушно и избаведали погодяку. Пане святый Ойча, усемогутный вечный Божа, и как мы отдавали, так добавляли, отзначаючи урочистость народження Найсвятейшей Панны Марии, завсёды Девы. Я на празднение Духа сючи, хвалу дяговодства, дала свету спрадвечное святло Иисуса Христа, нашего Пана. Праз Его Твою перед Твоим облича. Просим, кабы наши голосы долучились до их, разом с ими вскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля. Соправды Божа Ты святым, кляніться усяракой святости, тому єдності з усім костелом у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа просим Тебе, всемогутный Боже, освяти гэтые дары росою Духа Твоего, как яны сталися для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. Ён, коли добровольно выдал себе на муки, узял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте с этого усе, бо это есть». Подобным чином по вечері берите и пейте с его усе, бо это есть келих крови моей, нового и вечного заповеду, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память. Это великая таямница веры.
Окрещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прийстя хвале. Успоминающий смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе в теле и кровь Христа, Дух Святый собрал у одном. Разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Тадеушем и усім духовенством. Поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто в Твоїй ласці одійшов з гэтага світу, і дозволим убачить світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб і ми заслужили удел в житті вічним. Юсофом її обранником, со святыми апостолами и всеми святыми, які про Сина Твоего, Иисуса Христа. Про Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, празднуй все веки вечные. Молимся, дай Царя Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованные от усялякого. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой поеднаю, покидаю Тебе, супокой мой даю вам. Просим Тебе, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные. Передайте ближнему знак супокою. Покликанные на вечеру ягоною.
каб ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе. Прославляй
помолимся. Добрый Отче, Твой костел, умацованный наисвятейшим сакраментом, Тебе прославляет, с радостью ушановуючи народжение Наисвятейшей Панны Марии, прас Христа Пана нашего. Присядьте, калі ласка, але таксама для ўсяго заслаўя. Таму зараз прашу звярнуцца да нас Карташову Святлану Пятроўну, старшыню Заслаўскага гарадского выканаўчага камітэта. Калі ласка. Добрый день, многоуважаемые ксензы. Добрый день, уважаемые, я бы даже сказала, многоуважаемые прихожане. Хотела обратиться сегодня к митрополиту Тадеушу Кондрусевичу и ксензу Петру Врубелю. Поздравить всех нас от имени Засатой католического прихода 600-летием. Я не могу сказать сегодня, что посчастливилось нам присутствием действительно при важном историческом событии, религиозном событии, важном событии как для нашего города, и я считаю, для всей Республики Беларусь, 600-летие католического прихода. За 600 лет много произошло всего, но самое важное и самое... Поэтому я от всей души желаю каждому из вас, каждой вашей семье, всем родным, близким, друзьям, знакомым крепкого здоровья. И чтобы вера продолжала жить в каждом из нас, всегда. И это самое главное, что спасет нас от всего, что происходит, от всего, что может произойти, и от всего, что, не дай Бог, может произойти. С праздником счастья, здоровья, успехов, благополучия, всего только. Вот такие слова. Пусть свет этого торжества никогда не гаснет в наших душах, пробуждая стремление жить и трудиться ради общего блага. И я не могу не сказать, что сегодня, в силу определенных обстоятельств не доехал подарок. Но дело в том, что 600-летие костел отмечает в течение всего года. Я так понимаю. Поэтому, уважаемые верующие, мы с вами обязательно встретимся еще раз в этом году с подарком. Но так бывает, границы немножко закрыты. Поэтому с праздником, всего самого доброго. Дякую вялікі, Святлана Пятроўна, за ваше віншаванне. Зараз запрашаецца Вячеслава таксама скіраваць да нас свое слово прадстаўніка праваслаўнай царквы. Со святом, дорогие отцы, браты и сестры, со святом Рождества Богородицы, со святом 600-годия католической суполки нашего старожитного города, за 600 годов, браты и сестры, з'являються і зникають народи, з'являються і зникають держави, імперії. А церква Христова, як була, так і єсть, не глядячи ні ніякі гонення, які були за гэтыя довгі годи. Але ж церква виживала, выстаивала і далей стоїть і буде стояти. У гэтыя святочныя дні, омроченные тым, что нема з нами митрополита Тадеуша, православная суполка нашего города, жадая вам, браты и все, мы с нами опынулись. Выбачайте, перейду на русскую мову. В этой ситуации Немёвера, сказанного им в 1946 году. Вот что он сказал. Напомню, слова вы эти помните, я уверен. Когда пришли за социалистами, я молчал, потому что я не был социалистом. Когда пришли за членами профсоюза, я молчал, потому что я не был членом профсоюза. Когда пришли за евреями, я тоже молчал, потому что я не был членом профсоюза, не был евреем. Когда пришли за мной, уже некому было сказать обо мне. Поэтому в эти трудные дни мы выражаем с вами слова поддержки вам, да и вместе с вами, и ждем как можно быстрее возвращения митрополита Тадеуша на свою родную белорусскую землю. Спасибо.
Потому что сегодня пришли за моими братьями, а завтра братья и сестры придут и за нами. Поэтому только в единстве, братья и сестры, заключая братья и сестры, еще неоднократно порадуются нашей свободе. Еще раз вас всех с праздником. Паслухайце, калі ласка, нашы парафіяльныя аб'явы. На гэтым тыдні святыя імшы будуць у наступным парадку. Заўтра, панядзелак, 7 верасня, святая імша ў 18:30. 8 верасня, аўторак, сама ўрачыстасць нараджэння адбудзецца вечарам у 18:30. 9 верасня, серада, святая імша о 8 гадзіне. 10 верасня, ў чацвер, вечарам у 18 імя Марыі, святая імша о 9 гадзіне. І ў наступную нядзелю, уже 24-я звычайная нядзеля, святыя імшы о 10 і о 12 гадзіне. 8 верасня, у само свята, у нашай парафіі урачыстасць нараджэння свяцейшай Панны Марыі адбываецца благаслаўленне зерня на сяўбу. Таму ўсіх запрашаю, калі хто сеє, таксама прынесці этой зерні, яно будзе асвечана. Таксама з наступнай нядзелі узнаўляецца катэхізацыя ў нашай парафіі. Пасля святой імшы о 12 гадзіне тых, хто не закончыў мінулым годзе падрыхтоўкі да першай камуніі. Другі год да першай святой камуніі, спадар Аркадзій ёсць, таксама будзе закончыць ўсім бацькам па абавязку рэлігійнага выхавання дзетак. Таму, калі ласка, каму трэба вучыцца да першай святой камуніі, запісвайцеся ў закрысты, рэгулярныя заняткі ўжо па новай праграме, па новым цыкле. Напрыканцы гэтай урачыстасці хацелася б выказаць словы падзякі. Перадусім, хацелася падзякаваць усемагутнаму Богу за сённяшні дзень, за нашу прыгожую урачыстасць. Урачыстасць, якая, напэўна, якую мы святкуем у сённяшнім годзе, які азмрочаны рознымі падзеямі, пачынаючы ад пандэміі каронавірусу, дзякуем яму за гэта. Учора усе каналы надвор'я паказвалі, будзе ліць дождж з раніцы да вечара. Ужо амаль поўдзень за тое, што маем, за тое, што мы ад яго атрымліваем. Таксама хацелася падзякаваць ксяндзу арцыбіскупу. Ужо сёння не раз яго ўспаміналі і будзем яшчэ ўспамінаць падтрымку нашай парафіі. Першая рэч, адна з першых рэчаў, якую мне сказаў, калі пазваніў з граніцы, што не можа ўехаць, арцыпастар нас любіць. І пачынаючы з сакавіка месяца, калі ксёндз Пётр выехаў, калі ён даручыў мне апеку над гэтай парафіяй, ён пастаянна пытаўся, як парафія, як свята, як падрыхтоўка, ён гэтым жыў. Як жыў усімі парафіямі, усімі справамі, жыў і жыве усімі справамі нашай архідыецэзіі. Таму, эксцэленцыя, калі вы зараз бачыце нас праз сродкі камунікацыі, праз інтэрнэт або праз рады, дзякуем вам вялікі. Вось мы таксама вас памятаем, любім і молімся за вас. Вялікі дзякуй усім маім сабратам-святарам, якія ў сённяшнюю урачыстасць захацелі быць разам з намі. Мы ведаем, што сёння нядзеля, дзень панскі, дзень, калі сабралося тут пры алтары, таксама ксёндз Олег Шпець служыць нам у канфесіянале. Дзякуй вам, мае дарагія субраты, за тое, што сёння вы таксама з намі. Мы, як адзін прэсбітэрый Мінска-Магілёўскай архідыецэзіі. Дзякуй вам вялікі. Таксама дзякуй таксама яшчэ за віншаванне, дзякуй за вашу падтрымку, таксама за дапамогу ў арганізацыі сённяшняга свята, магчымасці правядзення таксама працэсій вакол касцёла. На рукі айца Вячеслава хачу таксама выказаць падзяку усім хрысціянам горада Заслаўя, не толькі католікам. За астатні тыдзень, які чарговы раз мы паўтараем аб тым, што ён пратэстантаў у жыцці ніколі столькі не атрымліваў. Дзякуй усім вам вялікі. Мы ў касцёле вельмі часта, вельмі шмат гаворым і молімся аб адзінстве, аб экуменізме. І тут за астатні тыдзень у Заслаўі я ўбачыў жывы экуменізм.
вітання для айца-настаятеля. Вось, таксама дзякуй членам пратэстанцкіх супольнасцей, якія дапамаглі нам арганізаваць сёння трансляцыю на вуліцы, і таксама за вашу малітву, за вашу прысутнасць. Усім вам яшчэ раз вялікі дзякуй. Усім вернікам за славу, усім людзям добрай волі. Дзякуй вялікі. Але таксама парафія – гэта жывыя людзі, гэта члены гэтай парафіяльнай супольнасці. І хацелася б падзякаваць усім вам, дарагія парафіяне. Парафіяне, замяняць ксяндза Пятра, вось цягнецца ўжо даволі доўга. Дзякуй за ваше адзінства, за вашу сямейную атмасферу ў парафіі. Дзякуй вам за вашу гатоўнасць да ўпрыгожана нашая святыня. Тое свята, якое сёння адбываецца дзякуючы вам. Ведаю, што нават у тыя дні, калі я не мог сюды прыязджаць святыню, вы ўпрыгожвалі святыню, вы дамаўляліся з рознымі арганізацыямі ў горадзе для таго, каб таксама сённяшняе свята адбылося. Дзякуй вам вялікі. Не магу сёння паімённа ўсіх назваць, некаторыя, шчыра скажу, прасілі не называць іх імені, некаторых, можа, баюся, забуду, але усім вам сапраўды вялікі дзякуй, і малітва за вас, яна ёсць у маім сэрцы. Дзякуй усім вам вялікі. Асаблівая падзяка таксама хору, нашаму арганізатару, спеў на галасы, спеў прыгожа, з прыгожай гарманізацыяй, з прыгожай музыкай. За ўсё вам вялікі дзякуй. Дзякуй таксама нашаму інтэрнэт-парталу «Католік Бай», які вядзе трансляцыю на сваім сайце. Дзякуй таксама Радыё Марыя, таксама наш арцыбіскуп, які фізічна не з намі, але які лучыцца з намі праз сродкі камунікацыі. Дзякуй вам вялікі. Дзякуй таксама літургічнай службе алтара. Усім нам благаславіць. Няхай добры Бог усім нам сапраўды дасць супакой, згоду, адзінства, аб якім мы сёння маліліся, аб якім мы яго сёння прасілі. Няхай Божая чыстасць працягу. Зараз адбудзецца выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту, літанне да Маці Божай, малітва да Міхала Арханёла. Запрашаю ўсіх не разыходзіцца, таму што яшчэ будзе невялічкая музычная праграма, будзе, вельмі спадзяюся, прыемны для многіх сюрпрыз. Вось, таксама будзе невялічкі салодкі стол, на які усіх нашых гасцей, парафіяне, вельмі сардэчна запрашаю нашых сэрцах, ну, калі трэба, то і падтрымаем адзін аднаму. Усім шчыры і вялікі дзякуй. Шановний ксьондз Дмитрій, так само ад усіх нас ми вельми полюбили усіх вас, усім серцем. Я сподіваюся, що усі со мною згодяться. Дякую вам за вашу працу. У вас вельми добре атрымоўваецца спалучаць і працу ў нашым касцёле, і працу на курыі, але асабліва дзякую за Божае Слово. Мы жадаем вам усё самага найлепшага ад усёй нашай парафіі. Вялікі дзякуй. Мы вас шчыра любім. Парафія Глибоцького костьола передає вельми щиплий подарунок хору нашого костьола, бо ксьондз Врубель в історію нашого костьола. Ми прийшли приєм у руїни, і це многі з вас пам'ятають. Страшно було глядіти і вірити у те, але він так само віддавав вельми много душі, серця і праці своєї. Ми це знаємо, і про це говорить. Дякую йому, і нехай добрий Боже заховує там у себе на родині його. Так ось зборничок гэтий. Автор являється так само глибочанка, член хора. І я попросила мене перед парафією, коли відбувався юбілей гэтага хора, ксьондз був запрошений. Это так само для картотеки, для фотографий истории нашего костела. Миру каждому из вас у души разделили с нами нашу радость.
Зараз выстаўленне свяцейшага сакраменту. Христе, почуй нас. Боже, Духу Святый Божа, Святая Троица, один и Божа, Святая Панна над паннами, Мати Христова, Мати Костела, Мати ласки Божей, Мати Пречистая, Мати беззаганная, Мати непорушная, Мати невинная, Мати наимилейшая, Мати наицудовнейшая, Мати Избавителя, Панна наимудрейшая, Панна хвалы годная, Панна прославленная, Панна могутная, Панна ласкавая, Панна верная и радости, святыня духовная, святыня хвалебная, святыня Давидова, вежа с кости слоновой, золоты доме, ковчег заповету, брама небесная, не хворых, притулок грешных, полегка мигрантов, сутяшальница засму, королева патриархов, королева пророков, королева апостолов, королева всех святых, королева без граху першародного зачатая, королева у неба узятая, королева ружанца свят, королева Беларуси, баранку Божия, ки береш на себе грахи свету, баранку Божия, ки береш на себе грахи свету, баранку Божия, ки береш на себе грахи свету, молися за нас, Святая Богородица. Каб сталися мы годные обязанию Христовых. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво наисвятейшей заущоды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа Пана нашего. Твоей обороне отдаемся. Молитва за Айчину. Мати Божия, королева Беларуси,
Дзякуючы за Твою мацярынскую апеку, давяраем Табе нашу айчыну, нашу сучаснасць і будучыню. Няхай імкненне да супольнага добра перамагае эгоізм і падзелы. Няхай усе, хто кіруе нашай краінай, бачаць у Табе пакорную слугу Езуса Хрыста і вучацца служыць і распазнаваць патрэбы сваіх грамадзянаў, каб Беларусь маглыцца імя Твайго Сына і годнасць кожнага чалавека. Маці адзінароднага Божага Сына, які даў нам новую запаведь любові як галоўны прынцып жыцця, выпрасі, каб мы сталі руплівымі будаўнікамі салідарнага свету, у якім любоў ператварае ўзброеныя канфлікты ў супакой, а цывілізацыю смерці ў цывілізацыю жыцця. Няхай наш народ заўсёды будзе верным Богу, валадару ўсяго свету. Маці еднасці і супакою, умацоўвай супольнасць касцёла Твайго Сына, дапамажы, каб усе хрысціяне моцою Духа Святога сталіся адною сям'ёю сясцёр і братоў Езуса Хрыста, адзінага збаўцы свету, учора, сёння і навекі. О ласкавая, о літасцівая, о наймілейшая Панна Марыя, прымі наш давер, умацоўвай яго ў нашых сэрцах і складзі перад абліччам Бога у Тройцы Святой адзінага, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будь нам абаронай, супраць спакусаў і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а Ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў.
моцы и небесы, херувимы се взносят, святый, святый над святыми, над землей и небом славы и хвалы. Горы льется, память голос наших сел. Сына с духом сутяжения, величается прение, молода хвалы ты Христе. прозрани путь жизнь остынь, что славись заповедь нас будь ласкав. Как же выбавить свет целый, празднуя святые раны. Сыной сказан вечный телом, ты принял огонь и палы. Зруй на пол ты брал жало, радость вечная засяла. Право ручается у славе, трон твой сбался наш отины. Придешь златую яме, Осудить синяк жиры, грешным ты не дай загинуть. Путь нам спался не судьбою, и обмый нас от провина, дорогой своей крыльёю. со святыми в блясках моцы, захавай твоих обраны. Пане, знал народ твой просим, благословай подал. Шляхом на святи беспечным, у небесный Иерусалим, Тебе благодарен вечный, мы что томно прославляем. Не покинь же своего люду, Боже, без Твоей опеки. Оно верны к небу, осоромлены навеки. Оно верны к небу, осоромлены навеки. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таємницы Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували в себе плен Твоего откупления, який живеш и володариш с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные.